Прывітанне. Сёння я апынуўся на беразе рэчкі Іслач, каля такога вось будынка, дакладней таго, што ад яго засталося. Належаў ён раней роду Тышкевічай, калі не памыляюсь. Паляўнічая хатка, пішуць у інтэрнэце. Шмат інфармацыі пра яе не ведаю, але выглядае шыкоўна. Сёння будзем спрабаваць з мікраджыгам. Паглядзім, што з гэтага атрымаецца. Прыйшоў на кропку, трэба апрацаваць силиконом, потому что мороз адчуваецца минус 5, прыкладна так. Намярзаць лёд будзе добра. Паглядзім, ці дапаможа гэта. І на катушку. Толькі прыйшоў. Зараз першы закид. Пачну з мікраджыга, потым паспрабую на вярчалкі. Ёсць яшчэ некалькі калібалак, одна калібалка. Учора зайшоў у краму, набыў невялічкае рэчка даволі хуткая, нават вельмі хуткая. Яшчэ і месца такое выбраў, дзе шмат розных карчэй, заваленых дрэваў. Але я здесь упершыню, і выбіраць мне асабіста не было з чаго. На такіх мясцінах буду спрабаваць на воблеры, на вярчалкі лавіць. Калі знайду ямку такую цікавейшую і не заваленую, буду аблаўліваць мікраджыговымі прынадамі. Вырашыў не стаяць на адной кропцы, крыху рухацца, так і цяплей, і больш інфармацыі пра месцы даведацца можна. Вось, і мабыць, все ж таки атрымаецца знайсці месца, дзе можна з мікраджыгам добра палавіць. А не ўсё гэта. То Новы год скончыўся, а я ўсё на дрэвах розныя цацкі чапляць. Удумаў, так не хопіць у мяне з сабой прынад. Халера. Ось тут, думаю, можна паспрабаваць. Там ось невялікі вір, зацішок. Мабыць, нехта і стаіць. Тільки треба вниз лезть. Ну, полезли. Ніхто нават приступки не ті зробив. Ух. Так, треба було. Прыгажосць. Зімовая Іслач. Што яшчэ трэба для адпачынку гарадскому жыхару?
год назад паспрабаваў зімовы спінінг. Гэта вельмі мне спадабалася. Таму зараз на лёд нават не загнаць. Не, ну трэба, бывае, што і хочацца выйсці, трэба што схадзіць на лёд, таму што больш некуды схадзіць, але сядзець на гэтым льду, калі ёсць такое, неважна, іслач ці яшчэ нейкая рачулка, тут ніякай розніцы, на мой погляд, няма. Галоўнае, каб была адкрытая вода і вуда, больш нічого не трэба. Нават калі рыбы не зловіш. Так погляжу, тут по берагах людзі ходзяць, нават адносна свежыя сляды. Нешта тут ёсць нават дзе і пастаяць, пакідаць. Шыкоўна. Так, рыбы не бачна, не бачна. На калібалку не бярэм. Перайдзем на гуму. Тут такі прыямак. Мабыць, нейкі акунёк і стаіць. Толькі прыйдзецца вельмі... Толькі прыйдзецца 4-5 грамм повесить. Потому что такая плынь вельмі могутная. Так, кто у нас тут? А, вось гэта возьмем. Апошнім часам гэты джин в фаворитах. «31 снежня на гэтага зловіў на усе шчупака невялікага, ну такого грамм 800, 900, калі не памыляюсь. Мабыць, тут таксама ёсць шчупак. Так, дрэва так дакладна ёсць. Ветка, галинка. Развалилась. Працягваю свой рыбаловны шпацыр уздоўж іслачы. Рыба не бярэ. А мабыць, яе тут і нема. Не ведаю. Одну толькі хворую пад берагам убачыў у самым пачатку рыбалкі. І больш нічога. Нікога тут з'елі. Цікавае месца. Трэба аблавіць. Знайшоў цікавы паварот, на мой погляд. Ёсць месца, где можна пакідаць і мікраджиг, і вярчалку. Ужо, напэўна, хвілін 5 тут стаю. Ніхто нічога не бярэ. В любым выпадку бегчы ў іншае месца пакуль не планую. Сяжу тут, яшчэ кавы пап'ю. Зараз змянілось надвор'е. Спачатку было сонца з раніцы, марозна. Зараз пацяплела, менш абмярзаюць кольца на вудзе, але падняўся вецер. Але ён мне не замінае, я сяжу тут у лесе, толькі дрэвы шумяць, даволі утульна.
Прыгожая рэчка. Напэўна, можна было б паехаць на Свіслач, напрыклад. Мабыць, там і шансаў было б больш злавіць каго-небудзь. Але Свіслач гэта не тое. Яна таксама ёсць нейкія цікавосткі і нечым, таксама маніць для сябе, асабліва ўзімку. Але на Іслачы і на Сулі, на падобных рэках адчуваеш крыху сябе інакш. Быццам трапляеш у іншую краіну, таму што такія рэчкі для Беларусі не паўсюль яны ёсць. Вырашыў я прадвінуцца крыху далей, ніжэй па плыні, таму што нічога не бярэ, стаяць на адным месцы не цікава. Мабыць, атрымаецца знайсці больш актыўную рыбу. Выйшаў каля пакінутага санаторыя. Там, оказывается, тут побач рэчка цячэ, а я ў цемры хадзіў, шукаў, як падысці. Пайду схожу до гэтага санаторыя, пагляжу, што там. Пагляжу, што там ёсць цікавае. Пакінуты санаторый. Як называецца, я не памятаю. Мабыць, напишу з субтытрамі. Глядзім, што тут намалёвана. Сучаснае мастацтва. Девяностые. 90-е гэта добра. Як па мне. Для вентиляції. Напевно, тут подо мною зараз некие подвалы. Цікаве місце, уражує. Не самое безопасное место. Особливо, когда боятся у темры. И все. Не фанат советской архитектуры, але вот этот будинок мне подобается. Довольно цікавий. Так, что у нас тут? Еще один увоход. Некая крыса, что это? Палевный бак. Надо машину. Ну вот и все, зробив невеликий архитектурный шпацир. Цікаве атмосферное место. Коли вночі сюди приїхав, ну не вночі, а десь 8 годин раніці, було ще темно, нічого не бачно, вельми зморочно. А так і, як на мой погляд, і у день. Так само доволі змрочныя мясціны. Гэта хата паляўнічая выглядае больш нейк душэўна, калі што. Гэта нейкая больш апакаліптычная з'ява. Гэта то, што адбылося з гэтым санаторыем. Так, ну і вось і ўсё, я зноў каля ракі.
Так, ну ідем ніжэй. Был зараз на гэтай кропцы выход рыбы. Невялікі такі дзяўбун на вярчалку. Але потым вось на гэту. Але больш не жадаю. Спрабуем іншыя прынады. Крыху затрымаюсь тут. Трэба паспрабаваць выловіць таго, хто тут показаўся. Так, ну, новая нейкая. Чапляем. И поехали. Ну, ловись, рыба. Фух. Ось такая прыгажуня зловилась. Фух. Ледзь достал. Трэба её отпустить вельмі. Хутчэй бы. Так, добра. Ось якая нечаканасць. Але прыгожая. Першая ў жыцці. Фух, шикарно. Фух. Крыху адпачыць ад эмоцый. Рэшце рэшт, усё ж таки без рыбы я не застаўся. Былі, конечно, надеі, што атрымаецца гэтую стронгу злавіць. Але такія вельмі сумнеўныя. Я больш накіроўваўся на нейкага там акуня ці яшчэ што-небудзь. Але тут такая рэчка, што наўрад ці ёсць тут гэты акунь. У всякім выпадку ў гэтых мясцінах. Наліць крыху кавы. Знайшоў там одну мясцінку. Пачаў праводку з вярчалкі. Маленькой такой. І нават зараз я покажу. Ось такая. І бачно, не бачно. І мне падалося, быццам нехта клюнуў. Чаму? Таму што такі быў даволі моцны удар па вудзе. І я спачатку падумаў, што гэта нейкі корч ці яшчэ што-небудзь, і мне пашанцавала, што я не пакінуў на ім прынаду. Потом пачаў ловіць на калібалку, іншую вярчалку, і ні разу там не зачапілась, праводзіў і так. Што за халера? І потом пачаў ловіць на гуму. Змесціўся крыху ніжэй, каб кідаць супраць плыні. І поставіў вось такую слэх нейкі там, я падпішу потым. І на другім ці трэцім закідзе адбылася паклёўка. Вельмі такая магутная рыба, дае прыкурыць, як кажуць.
Ну и хутка и отпустил. Не стал я там с фотоаппаратами сдымать. Хутчэй отпустить, хай живе. Пригожая рыба. Шкода, что таких мало. Зараз перапынак невялікі. Поп'ю кавы. Крыху супакоюсь. О. І потім яшчэ крыху пахажу. Мабуть, нехто зловіцца. Дубы, якія потрапились мне, вялікія. А зараз ближэй подойду. Такие вот пригожуны стоять. А сколько им годов? Походил, пообдымался с дубами. Зараз протягнем нашу рыбалку. У нас тут снег ідзе. Рыбы пакуль что больше не было. Ни выходу, ни дзюбунов, ничего. Только прыгажось навокал. Нарешті снег пошел. И не знаю ходить, и я все-таки час, коллегу не по колену, не пройти, не проехать. Можно добро спацаровать, отрымливать насолоду от этих краевидов. Тут елки вот такие. Зараз выйдем на этот высокий берег. Вот тут я контент не снимаю. Некое я глупство роблю. Зачепил пронаду, полез у речку. Так, ну ладно, разрешил. Это называется лянота поводок перевязать, коли я дарусь. Ну тут зараз так. Тільки питання, як вийти відсюди. Ну, мабуть, тут так. Добре. Коли ускочу в воду, так ладно. До машини пойду. А коли почнется добро тягти, придется ловить в мокрых ботах. Так, тюсь тут кто? Те, мабуть, розпужав полову риби. Тюсю. Вот что мне вернулось назад. Потекало. Наготу не ожидаю.
Все, зматываю воду. Безвынікова тут половил. Ну як безвынікова? Калі там стаяў, контакт з рыбай быў, ну, то бок поклёвкой и оторвала хвост гэтаму джину от фиш-магнета. Не ведаю, что за рыба. Может, акули нейкія. И не одна поклевка была, некалькі. И одна такая злая, ну, калі хвост оторвала. Потом кидал. Не, ничего. Такое ўражанне, что рыба адышла. И там потом туда закинул и зачапился. Ну, оторвал, уже перевязываться не стал, потому что уже треба до хаты идти. Вот. Зараз покажу, где знаходжусь, и буду выбираться отсюда, з этой пушчи. Зараз прийдеться альбо короткий шлях шукати, альбо назад, вздовж речки, по тих же містинах. Так, ну що, будемо шукати. Холера, кольки я пройшов. Починав я ось тут, недзе. А зараз я ось тут. Тут нигде речки ще упадає. Напевно, коли вийти так, то можна на некий на шлях тут на дорогу вийти. Ворон напряму летала, ніколи домой не попадала, як той дядька казав. Тому пойду я в отворотном керунку, вверх по плыни. Ну, прикладно за паўгадзіны-гадзіну повинен выйти. Калі не спыняться на рыбалку. Так, добра. Ну все, скончылася моя рыбалка. Гэта невялікае падарожжа. Гэтыя прыгоды на беразе Іслыча. Атрымалось зловіць у мяне толькі одну рыбу, але якую, гэта стронга. И як по мне, неблагих померов. Рыбалкой задоволены, шмат ураженняў, доўгі шлях назад, але гэта таксама добра. По дорозе сейчас шмат якіх цікавостак, там два велізерных дубы, якіх трэба абысціся з дымачом. Мабыць, яшчэ атрымаецца злавіць некалькі прыгожых здымкаў. Ось, і буду планувати уже наступную рибалку. А вам дякую за прогляд.